Вітаю, шановное гаспадарства, у прамым эфіры 6 Беларусі, студыя Евген Казакевич. Сёння чацверг, гэта значыцца, што з намі на прамой сувязі заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю, рады вас бачыць. Добрый вечер, взаимно. Ну што ж, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сергея, альбо яны з'явяцца падчас эфіру, пішыце іх пад гэтым відэо ў каментарах. Самае цікавае я агучу, канешне, стаўце падабайкі, падпісвайце, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, ну што ж, давайте з асноўнага. Ёсць інфармацыя, што ў Беларусі рыхтуецца правакацыя. Раскажыце, калі ласка, падрабязней, што вам пра гэта вядома? Евген, уже як бы так, что называется, своечасова мы агучили. Своечасова агучили, падобна, што як бы так, тыя, у чые планы не ўваходзіла агучка, і яны пачалі адкручваць назад. Таму што, глядзіце, была інфармацыя, што менавіта Мазыр можа стаць аб'ектам сур'ёзнага, скажем, тэракта у інтарэсах Расіі. Я нагадаю, это нафтаперапрацоўчы завод, і мы паглядзелі, ні в адным другім горадзе Гомельскай вобласці такіх працэсаў не адбывалася. Да, у самім Мазыры раптам пачалі цераз сістэму здраваахранення, так званую, чамусьці да беларускіх экіпажаў хуткай дапамогі пачалі прыстаўляць барадатых мужикоў з баявой выправкай. Яно кідалася ў вочы, што яны не цывільныя людзі. У працэсе, як бы так, дзяўчаты заўважылі, што гэтыя мужчыны, хаця яны ў цывільным, яны пастаянна носяць з сабой кароткаствол. Мы чуемся, не? Так. Да, кароткаствол. Ну вот у выніку это самае, трошку іх разгаварылі, як бы так, яны на кожны выклік ездзілі з беларускімі брыгадамі. І потым такім сур'ёзным сігналам стала тое, што Мазыр завезлі пэўную колькасць штучнай крыві. Это кроў, это перфатран так званы, это самае, это без плазмы, яна замарожаным выглядзе захоўваецца. То бок падобна, што рыхтаваўся нейкі як бы сур'ёзны тэракт, менавіта звязаны. Там самае лагічнае, разумееш, перад гэтым якраз прэзідэнт Украіны Зеленскі, выступаючы, адзначаў, што типа мы можам нанесці удар по мазырскому НПЗ. Вот бярэш гэты відэарад, наразаеш. Русакі запускаюць дрончик, на якім заранее там прылепленая візітоўка Яраша. Куча параненых, куча пацярпелых, і ўсё это прыводзіць да таго, што Беларусь уцягваюць у вайну з Украінай. Так вот, я, у прынцыпе, лічу, што як бы так наша заслуга ўсё ж таки, што вот мы, апрылюдніўшы эту інфармацыю, яна ўжо разышлася дастаткова шырока. Это прывяло до таго, што вот недавно гэтыя барадатыя санітары іх просто знялі, яны раптам перасталі існаваць. А належалі яны это самае да беларускіх унутраных войскаў, тыя самыя падобна шкарпінкоўскія атрады, вагнераўцы, якія легалізаваныя ў Беларусі. То вот вам і пытанне, на каго яны работаюць. Я заўсёды задаваўся пытаннем, вот Лукашенко упэўнены, што ён як бы так кіруе, што ў яго вертыкаль, піраміда. Ці ўсё ж такі збоку нехта можа нешта зрабіць, як бы так рукамі нашых ж быццам бы фармальна ўладальнікаў беларускіх пашпартоў, а потым это самае Лукашенко, так же як і мы, даведаецца пра гэта з тэлеграм-каналаў, Ну, лишь гэта, Сергей, не значыць таксама, мне падаецца, што гэта іх спыніць, так? Магчыма, будуць нейкія зараз новыя спробы зрабіць нейкую правакацыю? Евген, яно ўвесь час вісіць у паветры, як бы так. Я ў кантакце як бы з украінскімі афіцэрамі, яны папярэджвалі, што вот прямо пасля 9 траўня, пасля это святкавання Дня перамогі, што 11 чакаюць ад беларусаў якраз нейкіх сур'ёзных правакацый. Ад беларусаў ці з беларускага боку. Яна такая верагоднасць, яна існавала заўсёды. Не першы год, як бы так, скажем так, у вузкіх колах абмяркоўвалася пытанне і перыядычна як бы так узнікала інфармацыя аператыўная, якую прыходзілася правяраць. Это тое, што, маўляў, вагнераўцы там перапрануцца ва ўкраінскую форму прыйдуць на беларускі бок, якую-небудзь тут спаляць якое-небудзь мястэчка, каб выклікаць нянавісць да ўкраінцаў. То бок гэтая пагроза існуе пастаянна. Ну і калі зараз удалося сарваць менавіта з НПЗ, калі яны сапраўды это планавалі,
А там же ж вельмі проста, слухайте, ну, яшчэ першыя шахеды іранцы хваліліся, рэкламуючы іх паказвалі. Прыязджае невялікі кунг, з яго знімаецца тэнт, а там под углом недзе 60-70 градусаў стаяць гэтыя шахедзікі гатовыя. Ну, тэнт зняў, выпусціў іх з чарнобыльскай зоны, згарнуў сабе і паехаў усё, а потым паказваеш, вот прыляцелі з украінскага боку. Візітоўка Яраша, вот яна, бачыце, не згарэла, яна незгараемая, да, вы ж, да. Так што пры ўсім пры тым, ну вот калі ўдалося як бы так прадухіліць, то дай Бог. Сергей, вось таксама Лукашенко заявіў, што у Беларусі плануюць праводзіць кропкавую мабілізацыю асобных падраздзяленняў для падрыхтоўкі войска да магчымых баявых дзеянняў. І паводле яго слоў, улады маюць намер адмовіцца ад маштабных ваенных навучанняў і перайсці да ратацыйнай сістэмы падрыхтоўкі, пры якой падраздзяленні будуць па чарзе прызываць на зборы для інтэнсіўнай баявой падрыхтоўкі. А растлумачце, што азначае вось гэта кропкавая мабілізацыя? Гэта як гэта будзе адбывацца? Евген, па-перш за ўсё, яно ўсё звязана як бы з адсутнасцю лішніх грошай. То бок на буйныя навучанні сапраўды трэба сур'ёзныя грошы, вялікія грошы. А вот на такія маленькія, тут як бы так, яно заўсёды невялічкімі падраздзяленнямі, яно не так б'е по бюджэту, яно прасцей. З часоў Савецкага Саюзу іх так, у прынцыпе, мабілізацыйная ўся эта падрыхтоўка, мабілізацыйная сістэма, яна не асабліва і памянялася. То бок у нас як былі за тэхнікай, напрыклад, замацаваныя пэўныя людзі, якія зараз другая ці трэця нават катэгорыя, ну, прызыўнікоў у сэнсе это запаса, то вот яны ўсё роўна яны могуць это сама, не гледзячы на другую ці трэцюю, калі вот ён прызначаны адказны за такую-то баявую адзінку, там ВМП ці танк нейкі, то яго як бы так будуць выклікаць пры любым раскладзе. Глядзіце, тое, што ў тым ліку это эканомія, раз. Лукашенко як бы даў зразумець, от калі ён у Москве пабыў на гэтым парадзе, паглядзеў на гэтых карэйцаў з никеліраванымі аўтаматамі. Это, конечно, это я не ведаю, это вершыня до такого. Я не бачу, каб хто-небудзь дадумаўся. Я бачу, што в Афрыцы это, ну вот, нашчадкі Дарвіна, яны калашнікаў рабілі, як бы так, золотам пакрывалі. А тут цэлая коробка северных карэйцаў, ва ўсіх аўтаматы никеліраваныя, уяўляеш, што... То яўна парадныя, так яны ж былі ўвешаныя ўсе ордзенамі, медалямі, быццам яны той Сеул разоў 5 бралі. Ну. Так вот, Лукашенко, калі яго запыталіся это маскоўскія журналісты, што типа, а што вы вот не застаецеся? Я ж нагадаю, што 9 траўня ён ужо а першай гадзіне ў 13:00 ён быў ужо ў Мінску. Ну, это пры тым, што паміж намі 700 кіламетраў, да. Калі расійскія журналісты запыталіся, типа, вот, ну, у вас там, вот, вы спяшаецеся, у вас, напэўна, там свой парад. Он говорит, не, мы вырашылі парады праводзіць па юбілейных датам, што і вам советую. То бок ён паглядзеў на вот эту удручённую морду Пуціна і, ў прынцыпе, ну, яно, ў прынцыпе, разумна, таму што нават гэты парад ён з'ядаў таксама вялікія грошы. Таму вот Лукашенко як бы так дадумаўся таго, што, ну, вот там будзе звычайна праводзіць там на 5, калі дата заканчваецца, ці на 0, да? Ну, это круглая дата іх называюцца. Ну, то у нас падобна, што парады будуць зараз цераз 5 гадоў. Ну, калі, конечно, это Савецкі Саюз наш не лясне до таго. А вот тая кропкавая мабілізацыя, яна яшчэ дае яшчэ адзін аспект, тое, што можна, у прынцыпе, не асабліва афішуючы, добра падрыхтаваць, як бы так, невялікія падраздзяленні. То бок яно не кідаецца ў вочы, як вялікія навучанні глобальныя, маштабныя. А вот этих якраз можна як бы добра ганяць, добра практыкаваць. То бок яно з аднаго боку і эканомія сродкаў, з другога боку ёсць магчымасць менавіта як бы так падняць узровень падрыхтоўкі канкрэтных спецыялістаў па канкрэтных падраздзяленняў. Сергей, то бок, калі я правильно разумею, яны будуць проста невялічкімі партыямі грамадзянскіх браць, тых, хто мае досвед так службы ў войску, і проста там 2-3 тыдні, месяц праводзіць з імі навучанне. Правильно я разумею, гэта кропкавая мабілізацыя? Ну, па-перш за ўсё, тых, хто замацаваны за гэтымі падраздзяленнямі ў іх, таму што разумееш, ну, напрыклад, які сэнс у падраздзяленне, ну, разведроту цягнуць якіх-небудзь страйбатаўцаў. Такого ж не будзе, это відавочна.
То бок па спецыфіцы, канешне, як бы так, адпаведна сваім вусам, военно-уліковым спецыяльнасцям, да. Ну, але что то, что адресности, то, что это невеличкими группами, то оно, повторюсь, это и экономия, и с другого боку это можно спокойно, як бы так, подтягнуть узровень менавіта у вузкой вот этой вот своей специализации. Сергей, ну вось таксама чытаю навіны, розныя меркаванні розных экспертаў, і шмат хто з іх кажа пра тое, менавіта, што Лукашенко рыхтуецца ваяваць, але не супраць Украіны і не супраць еўрапейскіх краінаў, а менавіта супраць Расіі, баіцца, бо напэўна штосьці можа ведае альбо адчувае, што смутныя часы могуць прыйсці, так? І ў Расіі пачнецца штосьці, ну, сур'ёзнае. І вось такім чынам гэтай мабілізацыі, гэтай заявы пра вайну, ён такім чынам збіраецца менавіта з расійскага боку адбівацца, ад расійскага боку. Што вы думаеце на гэты конт? А на гэты конт, я думаю, што псіхалагічна нашы не гатовыя да вайны з Расіяй. І не будуць гатовыя, як бы так, ніхто не пачне зараз прапаганду антырасійскую у нас. Таму што ўсе беларускія сілавыя структуры, для іх Расія это, ну, это які не ёсць, але саюзнік, што як бы так усё нармальнае разуменне з імі, ўсё добра. Але ж вот на выпадак, калі ў Расіі пачнецца як бы так смутныя часы, то на гэты выпадак вот якраз нашы тады закрыюцца. Вот на это у нашых цалкам хопіць усяго. То бок ім ідэалагічна патлумачыць, што там вот зусім недобра ўсё, і мы просто закрыемся для таго, каб эту заразу не перанеслі да нас. То бок вот для гэтага, я так разумею, што Лукашенко паціху рыхтуецца. То бок мы ж з вами разумеем, што ён падманываў Пуціна не раз, але ж паміж імі ёсць нейкая свая дамоўленасць. І вы ж бачыце, што Пуцін не дае грошай, але ж актыўна не работае на сённяшні дзень супраць Лукашэнкі. Ну, хотя вот мы с вами як бы так это самое закранали тему, что да, былые генералы это из внешней выведки польской, подкресливаю еще раз, что вот те подеи, которые были в Беларуси в 2020 году, что это все ж таки было инспировано чисто Москвой. То бок напалохали Лукашенко, каб ён стал больше сговорливым о подписании дорожных карт на объединение с Россией. И при этом руками ж белорусского так званого Министерства внутренних справ вытеснули из Беларуси практично носьбитов национального нарратива. Я про это давно говорил, что вот это наша беда. Ну и добро, ранее я такие думки чул только от украинских генералов, контрразведки у тым ліку, да. А зараз, калі як бы так польскі, ну, не гледзячы на тое, што это былы кіраўнік з знешняй службы, ну, але ж, на маё разуменне, это вельмі кампетэнтная, як бы так, персона. Я не ведаю, наколькі, скажем так, ягоны это спіч узгоднены з вышэйшым кіраўніцтвам, ну, але ж я не думаю, што ён таксама настолькі, як бы так, свабодны, што ён будзе гаварыць абы што. Таму, вот, глядзіце, таму з разуменнем вот этой якраз сітуацыі трэба разумець, што зараз будзе мяняцца узаемапаразуменне, будзе налажвацца узаемапаразуменне паміж Беларуссю і Польшай, прынамсі. Я думаю, што Коул, візіт якога плануецца ўсё ж такі ў Менску бліжэйшым часам, ён таксама парупіцца, каб наладзіць узаемаразуменне паміж Польшай і Беларуссю. Я цалкам з вами згодны, што беларусы не збіраюцца заходзіць, вот як вот украінцы. Напрыклад, яны 8-9 траўня у іх пашла аб'ектыўка, што 11 чакаем, што беларусы зойдуць з нейкімі правакацыямі на украінскую тэрыторыю. На што вот мы адразу абмяркоўвалі, я кажу, слухайце, беларусы не будуць заходзіць, максимум это ДРГ. Максимум ДРГ, ну і у іх, у украінцаў, ёсць інфармацыя пра тое, што беларускія сілы спецыяльных аперацый ССО, калі праводзяць навучанне на мяжы беларуска-украінскай, то яны як бы так у тым ліку вывучаюць ландшафт Ровенскай области, Львовскай области. То бок это украінцы ведаюць уже давно. Так што вот яны якраз чакалі, што могуць быць ДРГ, што Пуцін мог прымусіць Лукашенко ўсё ж таки не толькі ПСО праводзіць чыста інфармацыйнае, палохаць Украіну, а ўжо зрабіць што-небудзь рэальнае. Ну, але ж пры гэтым, пры ўсім мы бачым, што як бы так, ну, дзякуюць Богу, што пакуль што нічога яны не рэалізавалі. Да.
Украінцы ўжо разумеюць это самае в прынцыпе і з нашай дапамогай, тому што мы тлумачым, што для заходу ва ўкраіну беларусы здольныя выставіць разам Міністэрства обороны разам з карпенковскімі атрадамі, этими ОСНамі, разам 30-35 тысяч, а это не пра што. То бок у Беларусі няма шансаў разлічваць на нешта. І я думаю, што у Лукашэнкі няма жадання губляць менавіта вот эти 30-35 тысяч найлепшых, найбольш падрыхтаваных. Да. А вот наконт Прыбалтыкі, вот тут вот я б сумняваўся. Але ж глядзіце, зараз вельмі важны факт. Зараз Трамп поехал до Си Цзиньпиня. Трампу не удалося с Іраном зрабіць так же, як з Венесуэлай. Тады б у яго былі сур'ёзныя козыры ў размове з Си Цзиньпінем. А так ён павёз з сабой цэлую кагорту сур'ёзнага бізнесу. Там прадстаўнікі, я не ведаю, напэўна, самых буйных этих карпорацый усіх этих амерыканскіх. То бок Трамп ўсё ж таки выходзіць на двухполярны мир. Это Злучаныя Штаты і Кітай, але ж ён не пераводзіць у плоскасць холоднай вайны, супрацьстаяння, таму што ўсё ж таки эканомікі Злучаных Штатаў і Кітая яны надта завязаны за гэты час адзін на аднаго. Але ж тут сімптаматычна другое, тое, што вот зараз Трамп у Си Цзиньпіня, а цераз тыдзень Си Цзиньпінь выклікае Пуціна. І вот якія ўказанні Пуціна атрымае ўжо ад Си Цзиньпіня пасля размоваў з Трампом, вот это вот і будзе вызначаць, як будзе развівацца сітуацыя і ў нашым рэгіёне таксама. Сергей, ну вось узгадалі пра адносіны з Польшай, вызвалілі там некалькі тыдняў таму назад Анджэя Падшопута, зараз таксама плануе, як вы сказалі, ўжо Коул прыехаць у Менск. Ці чакаць нам, скажем, размарозкі адносінаў паміж нашымі краінамі, паміж Беларусію і Польшай, і чаго асабіста вы чакаеце ад прыезда Коулу? Гэта чарговыя партыі вызваленых палітвязняў альбо, магчыма, штосьці большае? Вы ведаеце, тут сітуацыя цалкам трэба разумець, што Злучаныя Штаты размаўляюць практычна не з асобай Лукашэнкі, і іхняя задача не ёсць адцягнуць Беларусь ад Расіі. Таму што мы часам впадаем в сваю ілюзію, нам б хацелася, каб яно было так. Але ж мы разумеем, што Трамп ужо заявіў, што ён гатовы наведаць Маскву з візітам. То бок ён хоча з Масквой весці бізнес. А пры такім раскладзе ён не стане з Пуціным спрачацца за Беларусь. То бок менавіта аб'ектам вот этой вялікай сделкі, так званой, у першую чаргу ўсё ж таки для Злучаных Штатаў з'яўляецца радыеактыўныя матэрыялы. Я нагадаю, што Беларусь мае прыкладна такую ж колькасць радыеактыўных матэрыялаў, як і Іран. То бок недзе 400-500 кілаграмаў урана і трошку збройнага плутонія. То бок это асабліва не афішуецца, але ж менавіта гэта і ёсць асноўная, скажем так, аб'ект этой вялікай сделкі. Тое, што гаворыць, што это калій, это не зусім так. Потому что калий, по-перше, все, да, Трампу, конечно, хотелось бы покарать Карне, прем'єр-міністр Канады, за непослухмяность. Но лишь при всем при тым, 4/5, экспорта менавіта, это самое, Злучаныя Штаты купляюць усё ж таки у Канады пакуль што. Але ж трэба разумець, што і Штаты, і пры мінулай адміністрацыі у свае калійныя, якраз на мяжы з Канадай, яны там свае руднікі пачалі распрацоўваць, так што залежнасць Злучаных Штатаў ад калія будзе ўвесь час паслабляцца. Таму трэба разумець, што магчыма на пэўным этапе мы бачым, што з Літувай чамусьці не атрымалася, з Літувай чамусьці не вельмі атрымалася, то зараз я абсалютна не выключаю, што Коул якраз ён же ж быў у Варшаве, і што ён якраз паспрабуе наладзіць узаемаразуменне паміж Польшчай і Беларуссю. У тым ліку і ва ўгоду таму ж Си Цзиньпіню, каб транзіт кітайскага тавара, грузапатока на Еўразвяз ішоў пастаянна, бесперапынна і бесправблемна.
Сергей, вось таксама цікавая тэма пра нелегальную міграцыю. Цяпер вось гэта ўся міграцыя пераключылася з польскай на латвійскую мяжу, і за некалькі там апошніх дзён на польскай мяжы нуль спроб нелегальнай міграцыі, але на мяжы з Латвіяй каля 600, по-моему, калі не памыляюся, толькі за апошнія суткі. Ну то бок яны ўсе зараз пайшлі на тую мяжу. Чаму яны пераключыліся на тую мяжу і што гэта ўвогуле азначае? Это означает, что Лукашенко не может пойти супраць интересов Путина. А для Путина насычение как раз Европы вот этой нелегальными мигрантами, для его это, скажем так, это один из его методов гибридной войны. Тому зауважьте, яны не спыніліся, не перапыніліся, яны просто это перанакіраваныя. Што сведчыць пра тое, што ўвесь гэты працэс, ён кіруецца ў тым ліку і расійскімі, і беларускімі спецслужбамі. З чым нас можна і павіншаваць, да. То бок, вот самі яны зараз прызнаюць, што это абсалютна не раптоўны, не выпадковы працэс, а ўсё это кіруемы поток, абсалютна кіруемы. А ці зацікаўлены Пуцін у тым, каб Лукашенко ўсё ж такі наладзіў адносіны з Польшай, на вашу думку? Каб, напрыклад, там самалёты пачалі лятаць у Еўразвяз, каб цягнікі пачалі хадзіць з Менска ў Варшаву, ну каб і ўвогуле там таваразварот капрос. Пуцін ці зацікаўлены ў гэтым? Евген, я чаму вельмі асцерагаўся наконт вот этой правакацыі з мазырскім НПЗ з боку Расіі, таму што менавіта Расія была б зацікаўлена зараз сорвать у тым ліку эту вялікую сделку паміж Лукашенко і Трампом. То бок я вот асцерагаюся, што Расія ў гарызанталі можа як бы так нейкія шкодніцтвы рабіць для таго, каб это не адбылося. Расія сама грошай не выдзяляе, але ж яны інвеставалі менавіта ў вітрыну саюзнай дзяржавы. У Лукашэнку інвеставалі за гэты час каля 150 мільярдаў. Ім, конечно, вельмі не хочацца губляць як бы так такі суб'ект. І яны разумеюць, што калі Лукашенко, край Божа, знойдзе іншую крыніцу паступлення грошай, то ён хутка забудзецца пра Расію, перастане расказваць сказкі пра тое, як ён разам яны ваявалі. Дарэчы, заўважце, это самае, як наколькі шырока разышлося. Я звярнуў увагу, што ў Маскве ўся беларуская дэлегацыя, яны ніводны не быў з этой георгіевскай лентачкай. Выключна са сваім гэтым ябланным цветам. І па-другое, як бы так звярнуў увагу нават у Вітэбску, вот калі это Мерсалімова, рускамірская эта дама, пачала ў Вітэбску раздаваць георгіевскія стужкі, то класная кіраўнічка тых дзяцей, якім Мерсалімова паспрабавала сунуць эту георгиевскую стужку, и она сказала: не берем, нам это не надо. И на выпад этой русскомирской дамы, что типа мы вместе воевали. Да, мы вместе, но у нас свое. Вот это мы вместе, но у нас свое, это как раз вот гарантия того, что коли в России нечто почнется, то мяжа будет закрыта. Менавіта вот с этой с таким вот внутренним нарративом. Да, мы типа вместе, когда у вас что-то ненужное там есть, вот туда, а коли у вас кепска, то у нас свое. Да. Сергей, тут просить, каб я запытаў вас, спытай Бульбу, калі Верамейчыка вызваліць. Ну, слухайте, с Верамейчиком беда, потому что, я особисто с десяток украинских офицеров з розных ведомств просил як бы подключиться. В лепшым выпадку перанакіроўваюць на эту камісію павяртання. А камісія павяртання, яна ў першую чаргу думае за украінцаў, а не за нашых. Як бы прасіў, конечно, і ў тым ліку хлопцы, вы ж бачыце, пачалі збор подпісаў за тое, каб абмянялі эту кардаш, якую злавілі журналістку эту, каб абмянялі на Верамейчыка. І ў прынцыпе, як бы так, быццам бы нават одно з ведомстваў абяцала падтрымку, але ж сказала, што мы не будзем як бы так перад вами справаздачыцца, як ідзе справа. Калі атрымаецца, то убачыце. То бок на такім узроўні, да. Будзем спадзявацца, што Кол вырашыць гэтае пытанне не толькі з Верамейчыкамі і з астатнімі. Сергей, таксама ўжо ўзгадывалі мы гэты парад на 9 траўня, які Зяленскі ўсё ж такі дазволіў афіцыйна правесці. Гэта хорошы тролінг быў з украінскага боку. І пасля ўжо гэтага параду на прэс-канферэнцыі Пуцін сказаў, што вайна ідзе да завяршэння.
І вось там было, мы ведаем, 3 дні перамір'я, так, Трамп дамовіўся, каб 3 дні яны не стралялі, не ваявалі, не бамбілі, а сёння уначы адна з самых найбуйнейшых атак Кіева была, дзе шмат людзей загінула, шмат пацярпелі, і заўтра дзень траўра аб'яўлены ў Кіеве. Чаму Пуцін загаварыў пра завяршэнне вайны менавіта вось пасля параду 9 траўня? Ці сапраўды ён хоча сканчэння гэтай вайны? Праблема ў тым, што ёсць версія, що ўсё ж такі Расія надта залежыць ад Китая. І калі пасля Трамп зараз дагаворыцца Сі Цзіньпінем, і калі Сі Цзіньпінь даст каманду згортвацца, то яны пачнуць згортвацца. Адзінае, што глядзіце, што Пуцін абсалютна не задавальняе, каб увесь это 1 200 000, якія былі задзейнічаны на ўкраінскіх фронтах усіх, каб яны вярнуліся якраз у сваю расійскую глыбінку. Таму што якраз яны і стануць тымі пасіянарыямі, якія пераступілі цераз страх смерці, цераз усё, якія, магчыма, і паўтораць падзеі 1917-1918 у цяперашняй Расіі. Таму для Пуціна, канешне, вельмі непажадана зараз спыняць вайну, яму трэба перанос вайны, і каб усё ж такі на больш паспяховыя нейкія варыянты. Чаму, напрыклад, Літва і Латвія, і Эстонія ў прыдачу, яны вельмі хвалююцца. І чаму ўсё ж такі у гэтым рэгіёне багата хто лічыць, што пытанне толькі часу, калі да іх прыйдуць. То бок атрымоўваецца, што літаральна там на перамовах Трампа з Сі яны, магчыма, закрануць і тэму вайны ва ўкраіне, і будзе прынята нейкае рашэнне. І пасля Пуцін прыляціць да Сі праз тыдзень, і там яму будзе нейкая каманда, магчыма, да? Што альбо працягвае, альбо... Менавіта так, я пра гэта і кажу. Ну што ж, цікава, будзем чакаць. Дзякуй, Сергей, за размову. Сустрэнемся з вамі роўна праз тыдзень, у наступны чацвер. Паважаныя гледачы, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна, і сустрэнемся ў наступны чацвер у 21:00 па Менску. З намі быў заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, дзякуй яшчэ раз. Гонар і годнасць. Я з вамі развітваюся, беражыце сябе. Жыве Беларусь.